марнотравна, шукав слави і має стать рицарем, становиться бедным, кричить про любов Христа і служить тим, хто просить. В молитві шукає голос Бога. Як на гэта реагують жихари города Осицы? Многие здивляются, не разумеют, лічать простаком і насміхаються. Але гэта не крыўдзіць Францішка. Ён выбірае рабіць усё з любоўю і шчодрасцю. Такі быў пачатак гісторыі святога з горада Асізі, святога Францішка. Дорогие, гэта толькі пачатак гісторыі пра святого Францішка. Тое, што было далей,